Вітаю вас, дорогие, на черговому випуску святарського нотатника з Могилівщини. Хвала Христу! Вельмі часто нам, святарам, які служать на Могилівщині, задають таке питання, якое нас так вельмі бентежить, можна сказати. Це питання: а колькі вас тут ёсць? Колькі маеце хростаў, колькі маеце шлюбаў? І на падставе гэтых таких, так можна сказати, таких статистичних дадзеных спрабуюць, можна сказати, зрабіць такое меркаванне пра усход Беларусі. Канешне, трэба сказаць, што калі толькі на гэтым базировать свое уяўленне пра Могилевщину, ну то, конечно, чисто по человеческих мерках у нас все выглядае даволі сціпла. Увогуле нашыя парафіяльныя супольнасці збольшага вельмі сціплыя. Это 15-20 чалавек штонядзелю, і ведаеце, над гэтым яшчэ трэба так даволі шмат працаваць, каб менавіта гэтыя 15-20 чалавек сапраўды прыйшлі на святую імшу, памаліліся разам. Не заўсёды так ёсць. Трэба сказаць, што тычыцца хростаў і шлюбаў, мне асабіста найбольш бянтэжыць той момант, калі прыходзіцца падаваць гэтыя такія статыстычныя дадзеныя, якія называюцца annus census. Раз у год, на пачатку года, кур'я запрашвае такія дадзеныя. І вось менавіта, відаеце, тады, калі запаўняю гэты дакумент, то так трошки бянтэжышся, таму што ўсё амаль што па нулях выходзіць, гэта ў добрым выпадку. І так можна падумаць, што ўвогуле нічога не адбываецца, што мы нічым тут не займаемся. Гэта не зусім так. Таму, конечно, праз гэтыя статыстыкі вельмі цяжка схарактарызаваць усход Беларусі. Дзе двое ці трое сабяруцца ў маё імя, там я ёсць сярод іх. Христос кажа менавіта ў гэтых словах не пра колькасць, не пра вялікую колькасць людзей. Зрэшты, таксама трэба сказаць, што і гэтая супольнасць вучняў христовых таксама была рознай, можна сказаць. І адыходзілі таксама, і не прыходзілі. Бывала таксама па-рознаму. Мне здаецца, што менавіта гэтыя словы: дзе двое ці трое, там я ёсць сярод іх, сярод вас. Гэтыя словы таксама варта памятаць усім нам, душпастарам і вернікам Могилевшчыны, што нават у гэтых маленькіх нашых супольнасцях таксама дзейнічае Господь. Господь, які вучыць, які настаўляе, які прыходзіць на алтар, дае сябе і паказвае, як трэба жыць тут і цяпер.